Не пьет леков, радуется каждому дню и вельми любит своих детей, унуков и праунуков. Жихарка Гомельского района Ефросинья Рак сегодня означает сотый день народжения. Повиншевать жанчыну пришло шмат гостей. И для каждого юбилярка знайшла у отказ добрые и щирые словы подяки. До такой колькости людей у гэтым доме привыкли. Коли до мати и бабули приедет вся семья, атрымается не меньше, як паўсотни человек. Ефросинья Марковна дала житё 5 детям. Зараз мае 11 унукаў и 10 праўнукаў. Самой малодшай 2 гады, старейшему 27. Таму імянінніца хутка можа стаць пра-пра-бабулей. Дзяцей яна вельмі любіць, прычым не толькі сваіх, бо амаль усё жыццё адпрацавала настаўніцай, была дырэктарам школы. На чорна-белых здымках, якія разглядае разам з малодшай дачкой Нінай, узгадвае сябе, сяброў, калег і блізкіх, памятае ўсё сваё жыццё і кожнага вучня. З імі ўстрачаюсь. Вот, кроме благодарности и пожелания хорошего, я им не хочу, и они мне тоже.